Добрый вечер, меня зовут Дмитрий Гурневич, гэта Пік Свабоды. Мы працуем у жывым эфіры. Паводле інфармацыі The New York Times, ЗША вядуць кулуарныя перамовы пра ўгоду з рэжымам Лукашэнкі, каб дамагчыся вызвалення палітвязням і каб Менск дыстанцыяваўся ад Расіі. Ці можа такая стратэгія прынесці плён, калі гэта праўда, і як можа паўплываць на Беларусь план Дональда Трампа завершыць вайну ва Ўкраіне? Пра гэта мы сёння пагаворым з маім госцем, Зеноном Пазняком, лідарам руху «Вольная Беларусь». Вітаю, Зенон Станіславович. Добрый день. Гледачам таксама нагадваю, што мы працуем у жывым эфіры. Калі для вас гэта бяспечна, стаўце падабайкі, пішыце каментары. Дзякуючы гэтаму алгарытм Ютуба паспрыяе прагляданасці гэтага відэа. І пішыце пытанні, калі іх маеце ў чаце Ютуба. Станіславович, сёння большасць мы прысвяцім, конечно, Беларусі, але на пачатак пытанне ўсё ж такі з міжнароднага парадку дня. Зараз гэта абмяркоўвае свет. Як вы ацэньваеце спробы адміністрацыі Дональда Трампа скончыць вайну ва Ўкраіне? Ну, ён гэта адразу гаварыў, яшчэ ў час выбарчай кампаніі. І, конечно, это пазіцыя правільная. Іншая справа, якім чынам яе скончыць. Вось гэта асноўная праблема. Я думаю, што ён паставіў такую задачу, ён это сваім выбаршчыкам абяцаў, што ён абавязкова эту вайну скончыць, і ён будзе старацца любым спосабам гэта зрабіць. Вот. И тут вельмі важно, каб гэта было справядліва. Каб гэта было ў карысць Украіны. Это вельмі важно. І паколькі гэта неабходна, то гэта непросты працэс. І гэта хутка не будзе зроблена. Калі гэта будзе спешка, то я баюся, што гэта справа но зацягнецца такім чынам, што будзе вырашацца гадамі. Такая небяспека ёсць. Ну, вось сёння прэзідэнт Трамп назваў Владзіміра Зеленскага дыктатарам без выбараў, назваў таксама не вельмі паспяховым камедыянтам яго. Ну, учора таксама было інтэрв'ю Fox News, дзе прэзідэнт Трамп гаварыў пра тое, што па вялікім рахунку, калі скараціць яго словы, што гэта віна Ўкраіны, што пачалася гэтая вайна. Ну, не зусім так, але можна так зразумець. Я ўчарашнія словы яго ведаю, тое інтэрв'ю, якое ён даваў у сваім доме. Ну, што я магу сказаць? Я магу сказаць, што ён абапіраўся на сваіх дарадцаў, на сваю каманду, якая в Саудаўскай Аравіі вела перамовы з расейцамі. І ведаючы расейцаў, я думаю, што гэтыя людзі, а некаторыя з іх, магчыма, першы раз з імі спатыкаюцца, проста не зразумелі, з кім яны маюць справу. Яны перадалі Трампу дэзінфармацыю. Яны не разумеюць, а на Захадзе это бывае, но то людзі другія, яны не разумеюць, што калі ім сур'ёзна гавораць, сур'ёзныя людзі, з перакананнем, са спасылкамі, гледзячы ў вочы і хлусіць. Вот гэтым заходнім людзям цяжка зразумець. Таму я думаю, што вот эта інфармацыя, што Зеленскі мае 4% толькі, што ён непапулярны, што ўсё, это размова, якая адбылася там між Ушаковым, там, ну, вся этой публікай. Трамп это паўтарае. Ну, безумоўна, што гэта пракол. Потому что по апошніх звестках 57% за Зеленского. А полгода тому, там, за 3 месяцы, было 52, и оно нават повышается. Вот. Тому гэта, конечно, вельмі небяспечна давяраць таким дарадцам, якія не арыентуюцца ў ментальнасці і ў псіхалогіі тых, з кім вядуць перамовы. Это не французы, не украинцы, это расейцы. Но вот это одна з праблем, якая адразу выскочила. Она будзе выскакивать в часы перамоваў, потому что у Европе то ведаюць, что не можно верить ни Путину, ни расейцам, они не выконваюць никаких договоров, но але для этого треба мець пэўны вопыт перамоваў з імі. Таму перамовы з расейцамі вельмі цяжкія заўсёды. Мне здаецца, што першая перамова, якія адбыліся,
Саудовської Аравії. Це практично не перемови, це якби консультації, випробування, як що робити, хто які має позиції. Ось, але я думаю, що, глядячи по той інформації, яка була передадена Трампу, московці поспіхово навішали американцям лапшу на уші. Ну, будуть розбиратися. Дай Боже, як, до речі, ви оцінюєте, ось Зеленський сказав, що по сутності ось гэтай сустрэчай у Саудовській Аравії США витягують Путіна з ізоляції. Ну, справа в тым, што не трэба прыдаваць вялікае значэнне вось гэтым працэсам, які адбываюцца, у тым ліку там словам, якія сказаў Трамп, ці хто іншы, ці Вэнс, там нейкім памылковым. Гэта, ну, закранаюць пачуцці людзей, але на самай справе яшчэ ніякіх пагадненняў няма. Ніякого рашэння не прынята. Гэта кансультацыі, гэта проба. Ось, і ми не ведаємо, який буде винік, ну, реальний потім. А зараз консультації повинні так і відбуватися, ну, висвітляти, які позиції, ніяких конфліктів, поки що, воно так іде з одним боком. Потім, ну, по логіці, повинні бути консультації з українським боком. Ну, от прийнята така манера, що от поговорити з одними, поки це боки конфлікту. Одразу їх зібрати, і разом з ними говорити, нічого не тримається. Треба спочатку з одними поговорити, потім з другими, висвітляти позиції. Так що логічно тут усе відбувається правильно. Але, повторяю, ніяких рішень немає, вони абсолютно, як кажуть, тільки на узровні ніяких, ну, переказів почуттів, переказів ніяких слов, ніяких характеристики, які увогуле в цій ситуації пожадано не давати, не робити. Ось, бо потім від їх прийдеться ці відмовлятися, ці поправляти їх. От, тому я на ось ці всякі емоціональні викиди, які слова, я поки що гляджу так, що це нічого ще не вирішає. Вирішає тоді, коли будуть сформовані групи, коли будуть ясні позиції, коли сядуть за один стол, і питання, хто за цей стол сяде. Обов'язково повинна бути Україна, Штати, обов'язково Європа, обов'язково Білорусь. Ну, не ведаю, який буде формат, але від цього, який буде формат, вельми шмат залежить. І поки що ми тільки можемо гадати, але те, що почалося, ще не дає підстави робити ніяких глибоких виводів. Звісно, довір Трампа до своїх дорадців, які дали йому дезінформацію, но, видать, некая корректировка будет зроблена, потому что, ну, это безумовная дезинформация. До речи, Зеленский так и сказал, что просто господар президент Трамп живе у дезінформаційній просторі. От вельми важливо, щоб Зеленський не реагував на емоційні інвективи у свій бок, но тримався відповідним чином. Бо в цій ситуації правда на боку України і справедливість на боку України. Для себе я одразу скажу, ми, і вольна Білорусь, і всі білоруси, що б там не було, ми повинні підтримувати Україну. Ми повинні їй допомагати. Навіть коли її розпластають, ми повинні допомагати Україні. Ось як самим собі. Глядзіце, вы кажаце пра дэзінфармацыю, але нават калі уявіць, што гэта сапраўды часткова, магчыма, неведанне там пэўных рэалій або вынік дэзінфармацыі, ну вось намі людзі таксама пішуць зараз у чат, што ўсё ж такі гульня прадугледжвае наяўнасці добрага паліцэйскага і злога паліцэйскага, а тут выглядае, што няма дрэннага паліцэйскага, ёсць толькі проста вось надзеі на нейкія перамовы, што Расія зразумее, што дамовімся. Чаму? І ці гэта тая гульня? Не обов'язково добрий, древний поліцейський штамп. От. Тут треба улічити, що Трамп хороший бізнесмен, він видатно вміє в бізнесові перемови вести, і він це використовує в своїй політиці. От. Але некоторі моменти доволі складані, ну, він видаться свій на ходу. І тому ми бачимо тут некие проколи, можна призиратися, там, що Венс сказав, що, я думаю, не варто. Тому що треба бачити, а що ж, як кажуть, буде в сухім остатку. Ось, яка позиція, до чого вони гнуться, чим це скончиться. Я
прывык назіраць, што люди гавораць шмат, шмат прыгожага, шмат лішняга, але меркаваць можна толькі па дзеяннях. Якая практыка, якія вынікі будуць. Пакуль што мы бачым толькі словы. І на аснове гэтых слоў рабіць нейкія выводы яшчэ рана. Таму тут можа не быць ні дрэннага, ні добрага паліцэйскага, тут ідзе, як кажуць, проста такае выпрабаванне на тонкім лёдзе. Хто, што, якую пазіцыю займае. А як доўга такая вось палітыка нявызначанасці можа працягвацца, таму што Расія пачынае зараз наступ ва ўкраіне? Той, хто будзе доўга працягваць такую палітыку, той прайграе. Але выхаду няма, тому што яны проста не знаёмыя з расійскай такой дыпламатыяй. Яны павінны даведацца ўсё ж такі. З боку, калі задача стаіць любымі сродкамі заключыць мір, не любымі сродкамі, але пажадана справядлівымі сродкамі, а Путін это разумее, і ён можа ісці з імі на перамовы, але рабіць сваю справу. І мір не патрэбны. Расейцам мір не патрэбны. І вось у чым і справа, у чым канфлікт, што мір патрэбны Трампу, ён паабяцаў. Ён мае магчымасці гэтага міра дасягнуць, але вельмі рэзкімі сродкамі, у прынцыпе сілай. А калі ён будзе ўжываць сілу, то гэта будзе не адпавядаць таму, што ён гаварыў сваім выбаршчыкам. Таму тут для іх гэта цяжкая праблема. Як яны з гэтага выйдуць, паглядзім. Але трэба разумець, што Путін міру не хоча. Потым ён не хоча забраць там частку Украіны, ці левабярэжную, ці Крым. Ён хоча знішчыць украінскую нацыю. Не павінна быць ніякай Украіны. Вот гэта для заходніх людзей цяжка зразумець, таму што для іх гэта нейкая фантасмагорыя. Хоць яны перажылі ўжо ў 30-е, у 40-е гады і нацыянал-сацыялізм, і Гітлера, гэта цяжка разумеецца, а гэта так ёсць. Таму складаная задача зараз, і мяне непакоіць больш за ўсё, каб гэтае пытанне было вырашана справядліва для Украіны. І таму тут шмат будзе залежаць ад Еўропы. Еўропа не павінна застацца ў баку. Яна, відаць, это разумее, я не ведаю, што там сёння адбылося дома, але то, што яны стараюцца нейкім чынам у гэты працэс увайсці, гэта вельмі правільна. Глядзіце, Зоін Саславіч, Борис Джонсон, былы прэм'ер Брытаніі, сёння тлумачыў, інтэрпрэтаваў словы Трампа па-свойму. Паводле яго, гэта такая спроба Трампа заахвоціць еўрапейцаў да пэўнага дзеяння актыўнага. А чаму нельга дамовіцца? Таму што пасля прамовы Вэнса шмат хто крытыкаваў, калі ён у Мюнхене выказваў прэтэнзіі да Еўропы. А чаму тады нельга дамовіцца з Еўропай і это рабіць нармальным шляхам? А ведаеце, што я пагаджаюся з Джонсонам. З Еўропай, калі пачаць дамаўляцца, трэба сесці і месяцамі сядзець, і пераляваць пустое ў парожнае, прыймаць розныя камюніке і не кончыць нічым. Трамп это цудоўна ведае, у яго зусім другі стыль. І ён тут проста, прымушае іх, палохае іх, прымушае, што ён тут выйдзе з НАТО, што ён увогуле, кажуць, кіне Еўропу. І такія жудасныя намёкі робяцца. І, я б не сказаў бы, што Еўропа там спалохалася, яна ў шоку. Іх якраз вельмі занепакоіла сама форма. І тыя выступы, якія былі у Мюнхене, ўсё, іх найбольш гэта занепакоіла. Хаця трэба па сутнасці глядзець. Я думаю, што да сутнасці не дойдуць. Так што Джонсон тут мае рацыю, у тым сэнсе, што такая рэзкая пастаноўка пытання, яна прымушае Еўропу адысці ад традыцыйнага выказвання заклапочанасці, пералявання з пустое ў парожнае, дзейнічаць вельмі павольна, з удакладненнем всякіх дробных пытанняў. Трамп хоча прыспешыць гэты працэс. Я думаю, што гэта ў яго стылі.
А Джонсон Трампа ведае добра, можна яму паверыць. Давайте зараз все-таки перейдем до беларускай тэматыкі. Я думаю, што яна нашых гледачоў цікавіць больш і слухачоў. Як я ўжо казаў на пачатку, The New York Times напісала пра тое, што нібыта Злучаныя Штаты спрабуюць зрабіць некую угоду з рэжымам Лукашэнкі, каб вызваліць палітвязняў і каб Менск адышоў ад Расіі. Ну, калі верыць гэтай інфармацыі, а мы не можам так сказаць, што это 100% інфармацыя, гэта азначала б, што ЗША ўваходзяць у некую гульню, як бы контр Расіі, каб адвабіць Беларусь, бо Беларусь все-таки ўспрымаецца як частка, которую кантралюе Расія. Гэта звязана і з вайной, якую уцягнутая Лукашэнкам Беларусь, а таксама процьмай дамоваў вайсковых і не толькі з Расійскай Федэрацыі. Вы думаеце, Амерыка пачала такую вот гульню, каб перацягнуць Беларусь? Дай Бог, калі гэта пачалося. Я пра гэта кажу ўжо шмат гадоў, пачынаючы з 21-го года. І калі гэта сапраўды будзе зразумета такім чынам, то это той выхад для нас, які павінны быць у гэтай сітуацыі. Калі коротка, сутнасць палітыкі і Еўропы, і Амерыкі павінна была б заключацца ў тым, каб не штурхаць Беларусь у Расію, не рабіць плот жалезны, не парываць усе сувязі і грамадскія, і эканамічныя, а перацягваць грамадства, перацягваць людзей, грамадзянскую супольнасць і інтарэсы эканамічныя у бок Еўропы, на бок заходняго свету. Атрымалася, што уключылі вот эту санкцыйную сістэму, прытым санкцыі прынятыя не канкрэтна. Яны увогуле прынятыя санкцыі па ўсей эканоміцы. Калі былі б санкцыі ўведзены канкрэтныя, напрыклад, супраць военных прадпрыемстваў, якія вырабляюць. Я вас секундочку пераб'ю. Все-таки ў большасці яны на пэўныя галіны. Беларусь гандлюе за Еўразвязам, і сальда там не такое малое. Все-таки не мае эмбарга. Там малые, основно яно пашло ўсё ў Расію. Вот там асталося менш 20% гэтага гандлю. Вось, і нават вук пачаў павышацца, але справа ў тым, што гэта вельмі небяспечна, таму што проста эканоміка беларуская пачала працаваць на ваенную машыну у Расіі. Это аднабаковая прывязка. Прытым не толькі эканоміка, а і грамадства, і все, кажуць, сувязі, все пайшло туды. Гэта абсалютна тое, чаго нельга рабіць. У прынцыпе не можна рабіць. Трэба у сістэме гібриднай вайны адвязываць, адцягиваць гэты рэжым, у тым ліку Лукашэнку, адцягиваць ад Пуціна. Ну, это тактыка такая павінна быць. Адцягиваць грамадства. Наша грамадства, беларуская эканоміка павінна быць звязана з Еўропай. Павінна быць чыгуначны транспорт хадзіць, авіяцыйны, павінны кантактаваць людзі, спартсмены. Спадар Зянон, ну, але ці не было б тут небяспекі, што Расія скарысталася такой Беларусю, которая быццам бы мае добрыя адносіны з Захадам, і праз такую Беларусь вырашаць яшчэ больш пытанняў. Яна і сёння, в прынцыпе, абыходзіць санкцыі, маю на ўвазе Расія праз Беларусь. Я адразу, это дэмагогія. Нема такой небяспекі. Усё можна кантраляваць. Усё можна кантраляваць. А калі тое, што робіцца, это таксама, як вот зрабілі гэтыя санкцыі, ну што, медыцынскія, скажем, секонд-хенд не ідзе, там, ну, лекарства не ідуць, там, туалетная папера, там вельмі шмат што. Я маю контакты добрыя з людзьмі, якія, ну, расказваюць, як стала цяжка жыць вот, у выніку гэтых санкцый. Народу стало дрэнна. Гэта для Лукашенко рэжым, як быў, так і застаўся. На рэжым это не ўплывае. Наадварот, не можна ўводзіць такія санкцыі, рабіць жалезны плот, калі адкрытая мяжа з Расіяй. Усе контакты открыты. Это все Беларусь просто запихивает в Российскую Федерацию. Ну, это абсолютно не можно робить. Вот это зрабілі. Ну, добра, увялі эти агульныя санкции, якія не большиня, ну, что такое, скажем, белорускали? Он же не виробляє ни танки, ни самолет. Это идет внутренний бюджет, это идет на зарплату людей, это необходимо. Значит, вынік які, вот санкции увялі, будем душить, каб ён выпустил палітвязняў. 5 годов душить, палітвязняў помирают. Это абсолютно не, это демагогия. И вот тое, что американцы засведчили, что яны эту проблему разумеюць, что яны шукаюць контакты с террористами,
А гэта стандартнае дзеянне. Калі тэрарысты захапілі закладнікаў, то можна альбо тэрарыстаў знішчыць, калі ёсць сіла, а калі сілы няма, трэба ўступаць з імі ў кантакты, весці перамовы і весці нейкі абмен, каб не забівалі па аднаму закладніку кожны дзень. Так вот, амерыканцы, яны дыпламатычна і палітычна не дзейнічаюць абсалютна правільна. Яны уступаюць у кантакт з тэрарыстам, вызвалілі ўжо некалькі закладнікаў, ставяць задачу далей весці гэтыя перамовы, перацягваць гэты рэжым і на свой бок, адрываць яго ад Пуціна і такім чынам становіцца актыўным, праводзіць актыўную палітыку. Гэта абсалютна правільная палітыка. Дай Бог, каб яна удалася, таму што Лукашенко, які трапіў пад прэс Пуціна, гэта не значыць, што яму там вельмі комфортна. Ён таксама шукае некай прасторы, каб неяк засведчыць сваю некую такую магчымасць уплываць на працэсы, магчымасць распараджацца самім сабой. З другого боку, конечно, им некомфортно, калі прыбыткі там з таго, што Беларусь-Каля, калі яны просто знікаюць, прападаюць. Таму ёсць інтарэсы, якія можна абменьваць. І амерыканцы прааналізавалі гэта і пайшлі на такі крок. Я гэта падтрымлю яшчэ вось чаму. Зараз я актыўна пішу, і выступаю, і Вольная Беларусь з гуманітарных пазіцый. Што галоўнае, чалавек, нам трэба выратаваць тых людзей, якіх знішчаюць у турмах. І для гэтага трэба ісці на перамовы з тэрарыстамі і ісці на абмен. На абмен гэтымі станцыямі, якія нам, акрамя шкоды, нічога не прынеслі. Зіновій Станіславович, глядзіце, калі вызвалілі адну з палітвязняў, палітзняволеных Алену Маўшук пры дапамозе амерыканскага боку, калі таксама быў журналіст Радыё Свабода, вызвалены Андрэй Кузнечык, гэта жанчына апынулася ў Літве, але праз дзень ці праз два ў Менску судзілі Наталью Ладуцкую, таксама жанчыну, которая ўжо за 60, там за нейкі актывізм. І па вялікім рахунку мы бачым, што людзей вызваляюць, гэта інфармацыя з'яўляецца пераважна пасля таго, як яны адседзелі поўны свой тэрмін, але бяруць новых. І ці няма пагрозы, што так, амерыканцы будуць дапамагаць вызваляць гэтых людзей, а Лукашенко на другі дзень будзе набіраць яшчэ больш такіх людзей сабе ў палітзняволеныя? Дима, колькі можна паўтараць эту чепуху? Гэта реальность, так оно есть. Не, это чепуха, это демагогия. Перамовы с террористами не ведутся таким чином. Перамовы повинны идти в пакете. Вызволяем вязняў, вызволяем трох и спыняем репрессии. Это умова обовязковая. И эта умова таксама повинна мець пэўныя выгады аднаму другому, кампрамісы з аднаго і з другого боку. Так, усялякія перамовы яны вымушаюць ісці на нейкія уступкі. Абавязкова, бо справа ідзе аб жыцці людзей, аб жыцці чалавека. У Ізраілі не глядяць, што 3 жанчын замянялі там на 300 тэрарыстаў. Бо гэта вельмі важна, яны ратуюць сваіх людзей, свае жыцці. Вот гэта павінны рабіць мы, а не амерыканцы. Атрымалася так, што амерыканцы робяць тую справу, і Еўропа павінна рабіць і даўно, ад самого пачатку. Таму гэта вельмі правільная палітыка. І я паўтараю, то, што гэта ісці павінна ў пакеце, это само сабой зразумела, але яшчэ ёсць шмат другіх тонкіх рэчаў, якія пры абмене нават, яны не выходзяць на паверхню, але яны абмяркоўваюцца, і яны прыносяць вынік. І з гэтага будзе вынік, таму што Амерыка зразумела, што і Лукашенко знаходзіцца ў тупіку. А для Амерыкі важна адцягнуць яго ад гэтага, ад Расіі. Гэта адзін момант. І другі момант. Я не знаю, на якой ступені Амерыка інфармавана ў гэтым, але міру ў Еўропе не будзе да таго часу, пакуль не будзе вольнай Беларусі. Калі будзе вольная Беларусь, калі там не будзе расійскіх базаў, калі не будзе расійского войска і не будзе расійского уплыву, это будет гарантыя, што мірная сістэма будзе існаваць. Калі там будзе Путін і калі будуць рускія базы, яны будуць стаяць на бугу,
Это абавязкова война. Это погроза всей Европе. Украине, Польше, Литве, Латвии, всім. І війна йде за Білорусь увесь час, як тільки прийшов Путін у 2000 році, вона стала активною. Бо задача ось гэтых імперіалістів, російських, путіністів, задача захопити гэты плацдарм. У них був свій чоловік, ёсць свій чоловік, вони праз яго дзейнічалі. І пакуль яны не зайшлі у Беларусь, до того часу не напали на Киев. Ось толькі тады, калі была падрыхтавана такая вот, на 100%, яны падрыхтавалі базу, і тоді напали на Киев. Без Беларусі, без захопу, без этой оккупации не было войны з Украиной. І не буде войны з Європи, калі тут буде вольная Беларусь і не буде расейців. І ви скажіть, як ви бачите контрмеры Росії? Але я думаю, что это вельми важно довести, когда это неведомо, довести до ведома американцев, что стратегичная территория, самое важное у Европе зараз в этой ситуации, это есть Беларусь. Сподіваюся, що це буде зрозуміти, тому що те, що вони зараз роблять, це говорить о тим, що вони грамотно оцінюють політику. А як, на вашу думку, Расія будзе на гэта адказваць? Калі сапраўды пачнецца некая больш шырокая гульня Злучаных Штатаў, там, умоўна кажучы, за Беларусь, калі верыць гэтай інфармацыі Нью-Йорк Таймс, Расія кантралюе Беларусь, яна ўвайшла туды праз Беларусь ва Ўкраіну, ёсць там нейкія аб'екты вайсковыя, магчыма, тактычна-ядзерная зброя. Яна што разумее, навошта ёй Беларусь патрэбна, што яна проста так аддасць амерыканцам нават мінімальна некий ўплыў на Лукашэнку? Усяляк может быть. Могут быть разные варианты. Может быть вариант, когда Путин так ударит в хомут, что придется ужить силу, и Россия развалится. И это серьезно, это вариант может быть. Трамп не хотел бы этим заниматься, но вариант такой может быть. Все будет залежать, какие будут выники миру. И когда, допустим, взять вариант самый крайний, что мир будет заключен на умовах России, Россия застаецца моцнай, гульцом, то, конечно, тады праз пару год будзе вайна. Тому што рускія тады будуць у Беларусі стаяць на бугу, і пачнецца вайна, можам в гэтым не сумнявацца. Вот. Эта пагроза ёсць і цяпер. Я маю на ўвазе тыя вучэнні, якія мяркуюцца тут сабраць 15 дывізій. Это небяспечна, толькі не на Украіну можа быць напад, а зусім другое месца. Вот. Тому варианты могут быть разные. И варианты залежат от Америки, залежат от Трампа. Разные варианты есть. Який вариант будет выбран, и вариант мира Трампом, мы можем догадываться, но пока мы не ведаем. Але допускать разные варианты мы повинны. Так вот, коли буде самый горший вариант, конечно, безумовно, тогда об чем мы говорим. Но коли буде вариант такий, что повстання питання, так сказать, заптим, и это на мирных перемовах повинно быть засвідчено, что Беларусь повинна быть демилитаризована. Это территория, якая уявляет для Европы, для нас усіх, для мира важный интерес. Тому не повинно быть там российских войсках, не повинно быть там милитаризации и так далее. Повинна быть вольная незалежная Беларусь. Вот такой вариант может быть у перемовах. Он может возникнуть. Может возникнуть вариант такой, что обменяем Крым на Беларусь. Разные будут варианты. Разные могут варианты такие, что, допустим, там 10-годовая там давности там застається там усходняя территория, а потом повинны по-разному. Навіть до того, что прийти до думки об федерализации Украины, так сказать, покинуть эти территории, скажем, как они были некой частью Украины, они были, разные, я не хочу про это говорить, бо это не потребно просто в этой ситуации. Только скажу, что варианты будут разные. Я говорю про той вариант, який выгодный Европе и выгодный Беларуси и Украине. Вот это важно. Вельми важно зразумець, што ў гэтай сітуацыі, калі мы падходзім зараз да пытання міру, то каб ён быў стабільным, калі удасца заключыць перамовы, вельмі важна, які статус будзе Беларусі. Вот это важнейшае.
Еще мы про это поговорим. Я так само хотел бы нагадать нашим глядачам, что пытанне, которое вы досылаете ў чат, я бачу, мы присвятим гэтым пытанням апошні блок нашей программы. Перед нами еще паўгадзіны живого эфиру. Спадар Зенон, вы написали у себе на Фейсбуку, что Вашингтон робіць тое, на што не здольны Брюссель. Чаму? Ну, гэта не то, што не столькі Брюсселю не ўдаецца, але ж там ёсць розныя краіны, ёсць Польша, ёсць Літва, ёсць Латвія, гэта краіны, которые побач, але яны таксама не ініцыююць чагосьці новага, умоўна кажучы, того, што робіць той, што робіць зараз прэзідэнт Трамп або ягоная адміністрацыя адносна вызвалення палітвязняў. Прэзідэнт Дуда, который Польшай кіруе, ён у прыяцельскіх адносінах з прэзідэнтам Трампам, але ён як-то таксама не агучвае нейкіх заклікаў, напрыклад, размаўляць з Лукашэнкам. Ну, прынамсі, публічна мы пра гэта не ведаем, магчыма, нешта такое адбываецца. Але чаму гэтыя блізкія краіны, на вашу думку, не здольныя рабіць тое, што робіць Вашингтон? Но я за это не могу погодиться, потому что у Еврозвязи зараз, як я мяркую, найбольш перспективная краіна, и я лічу найлепшая у плане демократии, это Польша. Польша, она 4% будет платить для НАТО. Я не разумею, я Россия, их есть опыт. Вот. Польша вельмі моцна дапамагла і дапамагае Украіне. Яна прыняла мільёны уходцаў. Это логістычная краіна, дзе ўсё праходзіць, уся, кажуць, сувязь. Так што Польша праводзіць вельмі такую, справядлівую, разумную палітыку. Нават калі змянілася ўлада, нейкі другі бок, тым не менш гэта працягваецца. Гэта адзін момант, а другі момант, ёсць жа вялікія супярэчнасці з Брюсселем у Польшчы, мы ж это бачылі, і калі была пісаўская ўлада, і цяпер гэта супярэчнасці ёсць. Ёсць рэчы, якія не можна пераскочыць праз агульныя каштоўнасці, праз агульныя меркаванні. Таму там, дзе гэта нельга, там нельга. Але там, дзе гэта можна, Польшча робіць. Таму я якраз Польшчу хацеў бы выдзеліць у гэтай сітуацыі, што ў украінскім вайне Польшча найбольш рэалістычную, найбольш такую цвярозую, справядлівую пазіцыю займала. Што датычыць Брюсселя, Брюссель маецца на ўвазе увесь Еўразвяз, фактычна. Паверце, я дзясяткі разоў бывал и у Брюсселе, и у других местах, и в Еврозвязи, и бачил эту бюрократию штаты в 90-х годах. Вот. Это такая бюрократичная система, якая вельмі неповороткая. І тому хуткія рашэнні, якія патрэбныя зараз, ім вельмі цяжка вырашаць. И тому я говорил, что то, что не может Брюссель, может он хотел бы, но его не отрымливается, то это робит Трамп, потому что он действует по другому принципу, по принципу бизнесу, так сказать. И он не примает никаких там папер, коммюнике, там не собирается, не обмерковывает, и он едет и сустракается с политиками, принимая решения. Так працуе бизнес. Гэта з аднаго боку добра, а з другого боку, конечно, тут можа быць і вельмі дрэнна, але я про гэта не буду говорить. Прывяду толькі прыклад, які я конкретно чуў у адносінах паміж, скажем, бізнесам амерыканскім і Еўропай. Америка хотела аднойчы там у Нямецчыне зрабіць завод по автомобилі, что выпускать. Факт не в тем. Факт в тем, что перемовы велись 2 года. И было написано 10 тысяч документов. Это целый грузовик, 10 тонн. Вот такая система бизнеса в Европе. У Америке это совсем не так. Это совсем не так. Люди договариваются и робят бизнес. А коли некто поводит себя не так, то это, разумеете, как у шляхты, как у рыцаря. И он в бизнесе не будет. Розные подходы. И поверьте, я трошки это ведаю, бо я пожив достатково в Штатах и тут у Європі.
І тому ось ті переваги, які ёсць Трампа, він зараз використовує. Не ведаю, наколькі, як кажуць, яму гэта удасться, тому що політика – це складана реч, це не тільки бізнес. Вот, і підходи повинні бути різні. Але то, що я говорив, пакуль що Трамп свідчить свою ефективність. Пакуль що не свідчить. Я не ведаю, як буде далі. Вот. Тому що, я повторяю, я розумію, наколькі складане дачыненне, калі ідзе вайна, і калі у контакты прыходзіцца ўступаць з Расіяй. Не можна недооценивать. Я весь час скажу, что нельзя недооценивать Россию. Я КГБ, я политику. Это политика, якая расценивая будучыню на годов 50. И они методично, крок за кроком, притым это отрымливается как бы само собой. Это такая краіна, на земным шаре мало таких краін, які могут наперед различивать. Это Китай может различивать на 100, на 200 годов. В Европе это Немеччина. А в основном живут сегодняшним днем. Ну, это так. Это кто анализует политику европейских краін и свою властную, то мы это бачим. Вот. Так вот, з Росією треба вельми умело проводити, умелую політику. Яна вельми тяжкая, яна складаная. І я думаю, Трамп, коли казав, що він тут за вельми короткий термін все вирішить, він не розумів ще до кінця складаності цієї проблеми. От вони вже проявляються. Але я повторяю, що у Трампа в Америці є запасний варіант. Ось, коли Путін не пойде ні на які перемови і не здолає, так сказати, стане на супереки, питання з Путіним і з Росією буде вирішено вельми хутко. І Трамп про це, до речі, намікав. Він ведає це. Що ви маєте на увазі? Я маю на увазі те, що велізарний той потенціал, який і дипломатичний, і збройний, і політичний, який є у Штатах, він може бути використаний і при допомозі Україні. Гэта вельмі не хотів би робити Трамп, безумовно, але коли до гэтага дойде, він це зробить, він це намікав. Він же не один раз говорив, що Путин поводит себя так, что он знищит Россию, что люди не думали, ну чому він так говорить. Ну, потому что треба вести так, як він хоче. Вот. Это только починається, ми шмат тут гадаємо, але я повторяю, уже другий раз хочу повторити, що Путін не хоче миру. І Путін не хоче часткової некої впливу мець на Україні, каб вона стала його васалом. Він хоче знищити Україну, знищити гэтую націю. Ну, а потім і білоруську націю. Я не лічу, що у нас амаль що знищили. Тому що знищена мова, культура, люди знищують кожен ж день, хапають людей, тисячі людей в турмах. Ви думаєте, це тільки Лукашенко робить? Це русская політика. Він виконує її. Вот. Тому ось гэта цяжкая задача. Треба зразумець. А зразумець треба чому, асабліва в Європі. Тому що, коли буде знищена Білорусь і Україна, наступною буде Європа. І коли вже у Парижі буде губернатор Парижської губернії, вже буде поздно. Ну, це такий жарт. Так, спадар Зяноў, я хацеў бы еще працытаваць ваш допіс у Фейсбуку, ён якраз пра важнасць Беларусі геапалітычную, вы пра гэта ўжо сёння згадвалі. У справе міру, я вас цытую, вайны і міру, акупаваная на дадзены момант расейцамі Беларусь з'яўляецца найважнейшай краінай і найважнейшай стратэгічнай тэрыторыяй дзеля міру і раўнавагі ў Еўропе. Ну, на дзеяннях гэта не моцна адчуваецца, такое ўражанне, што пра Беларусь у прынцыпе забыліся, зразумела, бо трагічнае здарэнне адбываецца за мяжой ва ўкраіне. Але калі Беларусь сапраўды так важная, то чаму не вядзецца гэта гульня? Ці все-таки, можа, мы пераацэньваем, ну вы пераацэньваеце, так, гэтае значэнне?
А я вам скажу, потому что вядзецца другая гульня. Другая гульня, яна вядзецца ўжо гадоў 300. Это дзве, нават дзве нямецкія імперіі і Расія, якія дзялілі свет з 18 стагоддзя, 19 стварылі дзве сусветныя вайны. Ось, і гэта застаецца. Вы ж глядзіце, як эканоміка Нямецчыны. Гэта галоўная краіна еўразвязу ў эканамічным сэнсе. Яна будавалася на расійскіх тамных рэсурсах, на газе, на нафце. Ось, в Беларусі адводзілася роля моста. Нават была такая палітыка, асабліва ў пачатку 2000-х, каб увогуле Беларусь увайшла ў склад Расіі, бо Расія больш дэмакратычная, што тады так думалі. Таму гэтая думка, гэтая палітыка, яна прадаўжаецца практычна па сённяшні дзень. Ёсць такая меркаванне, што будзе заключаны мір, і ўсё вернецца, як было. І вернецца гэтыя балтыйскія газопроводы, і танныя рэсурсы, танны газ, і танная нафта. І гэта палітыка будзе працягвацца. Вот у чым справа. Таму гэтая палітыка 20, 21, 22, это ўсё працягвалася до 25-го года, это было ўсё ясна. Таму на гэта не звярталі ўвагі, таму што Беларусі ў гэтай раскладцы лепш за ўсё, каб і ўвогуле не было. Альбо быў бы нейкі мост, там, нейкі даміньён ці што, і пад уплывам Расіі. Эта раскладка была да апошняга часу. Чаму цяпер і Амерыка звярнула ўвагу? Таму што у еўразвязе, адбылася такая ситуация, что была принята памылковая стратегия у энергетицы. Практически Нямецчына страціла свою энергетику. И атомные электростанции, и на вугле. Яны прынялі зусім штучную такую, неабгрунтаваную навукова падыход на зеленый лад, на натуральную энергию электричную. Это все не было пролечено до конца. И теперь ситуация становится вельми тяжкая, и не только у Нямецчыны. И вот это все выкликая то, что вышли на поверхню такие организации, как Мария Ле Пен, как альтернатива для Нямецчыны, як Венгрія і так далі. Організували зараз організацію «Патріоти Європи». Я, до речі, слухав, що вони там говорять. Тому зараз літерально літерально резко міняється політика. І роль Білорусі стратегічна для Америки вона поступово робиться зрозумілою. Бо тая палітика, яку проводила Нямецчына, аб тым, каб стварыць гэты мост і вярнуцца да сюды, яна зараз малаверагодная. Таму тут было одно на другое. Не таму, што не разумелі, якраз разумелі, але была зусім другая задача. Так, але ўрады таксама мяняецца ў развязе. Часам кіруюць правыя, часам кіруюць левыя, а здавалася б, што падыход, у прынцыпе, захоўваецца такі самы. А вы ведаеце, што? Гэта ёсць у мірны час, гэта добра. А у военный час, в этой конфликтной, гэта дрэнна. Потому что, появіце зараз, американцы поставили задачу перед Европой, каб, хотя бы 5% ВУПа в НАТО. Это завышенно робится, это значит, спадзяюцца, што некие 3,5 будзе, так як Штаты робяць. И ничего этого не оправдывается. Попробовал господар Макрон, выступить с инициативой, как повеличить ВУП, и что было? Он проиграл выборы у парламент. Потому что люди, которые жили в этой мирной системе, они привыкли до комфорту,
І яны будуць галасаваць за тых, хто гэты камфорт будзе ім абяцаць. А ім кажуць, што не трэба павялічваць без пагрозы з боку Расіі. Дзе там тая Расія? Хто там што разбіраецца? Я кажу, пакуль Маскаль не прыйшоў у Парыж, яны гэтага не зразумеюць. Вот вам адваротны бок дэмакратыі. Так што невыпадкова, калі вайна, скажем, вот у Штатах, я лічу, найбольш моцная дэмакратыя, найбольш моцна зроблена, это амерыканская. Вот. Калі там вайна ці нейкае становішча, ўсё пераходзіць да прэзідэнта. Все, прэзідэнт камандуе ўсім, ён, это так павінна быць. Бо інакш, калі як у вялікім княстве літоўскім Маскаль ужо Мсціслаў спаліў, ужо да Магілёва дзярэцца, а яны ще збіраюць соем, каб вырашыць, хто будзе гетманам левай рукі, хто гетманам правай рукі. Ну, я вже не кажу про ліберум вето і всю ту шляхетську демократію, яка загубила Річ Посполітою. Тому Європа зараз перед викликом вот этой війни, яка розгорається на Усході, і перед викликом, що може бути експансія в этой війні, і вони не можуть діяти відповідним чином. Американцы это бачат, и тому то, что говорил Джонсон, и он бачит, что Трамп просто их полохает, что вы давайте мне что робить, а там я тут вас вырашу. Так, а вот вы думаете, что это угода, про которую говорится зараз, ну, принамсі у СМІ, політики, експерты гэта абмяркоўваюць, і навогуле цікавіць Лукашенко? Бо вы самі казалі, што ён вельмі моцна залежыць ад Пуціна. Ну, гэта, як бы, вядома, ўжо не першы год, і гэта бачна. Ці не гэта будзе азначаць для яго таксама смерць і палітычную, фізічную, чалавек, які хоча кіраваць вечна, вы самі пра гэта казалі, і гэтаму падпарадкаванае ўсё ягонае жыццё. Ён павінен гэта ведаць. Ён гаворыць, што не гісторык, но гісторыю не ведае, на жаль. А гісторыя была такая, вот другая сусветная вайна, вот гэтыя сатэліты, якія былі з Гітлерам. Ну і калі Гітлер пачынаў падаць, што яны рабілі? Яны тут же пачалі выступаць супроць Гітлера, пачалі там даказваць, што яны ўжо самастойныя. Все роўна яны ўсе былі знішчаны і пайшлі пад суд. Таму тое, што Лукашенко залез у гэтую крывавую, брыдкую палітыку разам з Пуціным, што б ён не рабіў, ён ужо не адкруціцца. І паверце, што калі, допустим, быў бы варыянт такі, што Путин полное поражение, он бы потерпел бы, Россия пачала распадацца. Першае, што зрабіў бы Лукашенко, ён перакінуўся на бок Европы, на бок Америки и доказывал бы, что я же говорил, ну ты что говорил? Вот так и рабілі все гэтыя сателлиты Гитлера. Это элементарная речь, тому ад яго ніхто іншого не чакае, але выхаду яму ўжо няма. Все равно, як кажуць, адказваць за гэта прыйдзецца. Іншая справа, што кожны чалавек жыве некай надзеяй, так як і тыя, што з Гітлерам супрацоўнічалі, спадзяваліся. Адзін там думаў у Аргентыне схавацца, другі думаў, што яго заслугу прымуць, што ён, як кажуць, зрадзіў Гітлеру. Так што тое, што Лукашенко можа такім чынам себе паводзіць, это можна ўсё прадбачыць дакладна. І паверце, як толькі дрогне Путін і Росія, першае, што ён зробіць, ён перакінецца на бок Европы, Америки і скажа, што я вынужден быў, я всегда так... Пакуль не выглядае, што Расія церпіць паразу, і яна захоплівае тэрыторыю украінскую, яна кантралюе. Я говорю про варыянты. Зараз не выглядае, таму што мы на парозе такіх падзей, якія могуць развівацца па-рознаму. Вот. А зараз не выглядае. І, на жаль, больш гаворыць у бок дрэннага варыянту. На жаль, на вялікі жаль. Які дрэнны варыянт вы маеце на ўвазе? Дрэнны варыянт, што можа быць заключаны мір на умовах Расіі. Это вельмі дрэнны час пачалося, таму што Расія наступае. У яе зараз, яна там забірае тэрыторыі, яна бомбуе Украіну. І у той час, калі Расія знаходзіцца ў наступе, іх ёсць там пэўныя поспехі там на фронтах усё, значыць, заключыць мір, дыктуючы Расіі свае ўмовы, і на ўмовах Украіны вельмі цяжка.
в прынцыпе немагчыма. І то, што Трамп узяўся зараз, калі Расія ў наступе, калі яна перамагае фактычна, і ўзяўся заключаць мір, ну які можа быць мір? Таму я паўтараю, гэта вельмі нехарошы час для заключэння міру. Трэба спачатку было б дасягнуць пералому на фронце. І гэта магчыма. Все магчымасці ў Амерыцы ёсць. Толькі Трамп абяцаў, што ён тут жа адразу зробіць мір. Нават гаварыў за 24 гадзіны. Ну, это такое словное выражение. Это не значит, что он там збіраўся за 24 гадзіны. Вось. Таму я бачу сітуацыю такую, што павінен быць нейкі выбар, у тым ліку Трампа. Бо калі будзе выбар такі, значыцца, гэта будзе несправядлівы мір. Але я паўтараю, Еўропа зараз павінна сказаць сваё слова. У гэтай сітуацыі можа вельмі шмат залежаць ад Еўропы. Калі Еўропа зрупіць усе свае сілы на дапамогу Украіне, то ўсё можна будзе пераламаць у другі бок, пераламаць і карысць Украіны. І гэта магчыма. Я спадзяюся на гэта. Яшчэ пытанне вось пра гэтую угоду, магчымую імаверную, з Лукашэнкам. А калі б вас пыталіся людзі, которые вырашаюць вялікую палітыку ў ЗША, што трэба даць Лукашэнку дзеля таго, каб ён сапраўды адышоў ад Пуціна, не дыстанцыянаваўся прынамсі, і тым больш на першым месцы, каб вызваліў палітвязняў. Як вы думаеце, што для яго б самае важным было? У гэтай сітуацыі ён не можа дыстанавацца поўнасцю ад Пуціна. Ён на нейкай ступені выкарыстоўвае сітуацыю, якую трапіў Пуцін. Яму зараз не трэба рабіць рэзкіх рухаў у дыпламатыі. Ён хоча это выкарыстаць, Амерыка хоча выкарыстаць. Але кардынальнага паварота з боку Лукашэнкі, пакуль існуе моцны Пуцін, і Расія быць не можа. Тому што ён элементарна кончыць сваё палітычнае жыццё. Але нейкія магчымасці у яго будуць. Я думаю, што в прынцыпе яму важна мець, вельмі важна было б прывітаць, як кажуць, у бюджэт метад беларускалі, это вельмі важна. Важна мець таксама для яго ягонае прызнанне. Ён хоча, каб яго паважалі, яго прымалі, што ён нешта значыць. Гэта як бы нематэрыяльная з'ява, але ведаючы Лукашэнку, гэта так ёсць. Ён нават не спадзяецца, што яго там прызнаюць легітымным, бо яго ніхто не прызнае легітымным, бо ён не легітымны. Але па факту яго прызнаваць прыходзіцца. І, в прынцыпе, трэба, каб праводзіць адпаведную палітыку. Ён на гэтым настаивае, каб па факту ён быў бы прызнаны, каб, можа быць, недзе, як кажуць, гэта дае яму магчымасць пашырыць сваю прастору сваей рэжымнай свабоды. Таму на вялікае спадзявацца тут не трэба, пакуль Пуцін ва ўладзе, пакуль Расія, як кажуць, у наступе, але на тое, што можна выпусціць палітзняволеных узамен за скасавання санкцый эканамічных, якія толькі пойдуць на карысць беларускаму народу. Я паўтараю, што тут сітуацыя такая, што і народ наш зацікаўлены, Беларусь у тым, каб гэтых эканамічных санкцый не было. Акрамя шкоды, яны нічого не прыносяць. Я паўтараю, загнали все в Россию. Это все, это мы губляем суверенитет, незалежность, это осталось только шевельнуть пальцем. И мы теперь в конце года приняли уже решение, что военные базы будут работать на территории Беларуси, и неведомо, где они будут. Может быть, на Богу. Тому это наш национальный интерес, как бы этих санкций не было. Яны, кроме шкоды, нам не приносят. Для Лукашенки треба, безумовно, вернуть у бюджет певні, кажуть, сродки, безумовно, невеликі. Хоча, покуль існує, покуль він працює на воєнний комплекс Росії, він існує. Як тільки це кончиться, то у його повний, кажуть, провал. Так от, гэта йому так само вигідно. Гэта треба скористати.
тую палітыку, якая вяла Європа. Вот мы увялі санкцыі, нічога не робім, і мы душым, ён палізнявольных выпусціць. Ну, это глупости. Вот. А колькі людзей загінула? Можа, каб гэтай палітыкі не было, мы мелі нашего великого мастака Олеся Пушкина. Это просто, как поляки, недопомысление. Потому что всіх этих людей можна було вигадати. У нас літерально 4,5 хвилини. Я, принаймні, два питання поспробую задати, які нам люди написали. Абсолютно різні, не в тему нашої розмови. Тим не менш, от питається один чоловік про ваші політичні помилки. Чи ви можете ніякі свої помилки назвати політичні, чи признати? Який період він має на увазі політичні помилки? Ні, нічого. Тільки докладна говорка про весь період, так розумію. Що дотичить ніяких відносин у політиці, я часто помилявся у людях, я їм довіряв. Часто помилявся у людям, люди потім оказувалися шкодними. Вот такой был. Вот самый простый приклад. Я, дайшло до души. Я хотел выратаваць гэтую жанчыну, бо я ведаў, што Паліну Шарэндаў падасук я бачыў, я давяду да магілы. Я давозіў да этого. І я фактычна двойчы звяртаўся да Лукашэнкі вызваліць гэтую жанчыну. Слухайце, мы оппоненты, я кажу, головний його політичний оппонент. І я переступаю през себе і прошу його, випусти гэтую женщину. Выпусти. А эта женщина похихикала з меня, сказала, это все чепуха, там, кто там поздняка слухает, и так далее. Вот таких помилок повно. А що дотичить тих дзеянняў, якія звязаны з вынікамі ў палітыцы, асабліва 90-е гады, не было зроблена ні одной, ні малейшай памылкі. Это была, как кажуть, шлях по вастрые ляза. Калі б мы зрабілі некую одну памылку, мы не мелі б ні незалежнасці, ні белчырвона-белосцяга, ні беларускай мовы, ні законодаўства по Чарнобылю. А гэта ўдалося. Таму я удзячны Богу, што гэта ўдалося тое, чаго фактычна у гісторыі няма. Бо не было ў гісторыі такого выпадку, каб 27 чалавек перамаглі 345 камуністаў, камуністычную партыю, іхнымі галасамі, знішчылі гэтую, ліквідавалі гэтую партыю. У гэтай ситуации домоглись незалежности. Все. Нема в истории таких. Нам это удалось. Я лечу это дякувати Богу. Тому гэтыя пытаннячки, які я чую весь час, вони заходять від ГБ. Это ведаються зовно. Я роблю. До речі, про ГБ опошнє питання, бо господар Зенон, у нас одна хвилина. Ніяких помилок у важных гістарычных палітычных аспектах, якія прывялі до важных зменаў у нашай дзяржаве, у нашай палітыцы, зроблена не было, і гэта галоўнае. А у жыцці, спатыкаючыся з рознымі палітыкамі, ўсё, робіш памылкі, конечно, тому што на іх трэба вучыцца. Саме апошнє питання. Вибачаю, що я мушу вас перебивати, у нас одна хвилина, літерально півтори. Ви згадали про КДБ. Якраз зараз історія публікувалася з Євгенієм Дудкіним, діячом БХД, молодим 36-гадовым, які ў Варшаве, не ведаю, ці вымушаны быў прызнацца, ці прызнаўся, што ён супрацоўнічаў з КДБ. Ён сцвярджае, што ён спыніў гэта гадоў, 8 таму, здаецца. Невядома, кажуць, органы польскія разбяруцца. Як вы самі это пракаментуеце? Таму што, як вядома, гэты чалавек, ці ўціраўся ў ваш давер, прынамсі, ёсць здымкі, дзе ён каля вас стаіць, і ён, прынамсі, выказваўся пра вас пазітыўна. Я не ведаю этого человека. Я подходил, нешта говорил, Дудкин, я не знаю, у меня никаких отношений с этим людьми нема. А что дотычить, что они там самовызначаются, колькі их апошняя Шаренда Панасюк вызначилася, який ваш посыльный, Эдельвейс. Вышла, дезавуировалася. Они не разумеют, что гэтага не можно робить. У турме можно подписать помиловку, но ніколі не подписывайте супрацоўніцтва з КГБ. Вы ніколі ад іх не адкарастаетесь. Не разумеюць гэтага людзі.
И таких полно, такие Демиденко был, в полку Калиновского, его выгнали, так само. Он вышел и сказал, что «О, я тут подписал, как вызволиться». Такие Михалевич так само сказал, это тактика, гб'я. И дурни полтараються один одного весь час. Так вот я хочу сказать тем, это добре, что вы задали такое питание, ты, які сидят в турме, коли б только они меня почули. Подписывать можно любую помиловку, все, что они там просят, потому что вас кинули к закладнику, вас незаконно подставили. Тому на это серьезно не треба звертать уваги, коли они просят там помиловку написать. Грош цена этой помиловки, главное высти, но они вас не выпустят. И они хотят, как вы подписали супрацовницы с КДБ. Николи это не робить. Николи, это табу, это закон. Гэтага робить нельзя. Вот. Что дотычыць гэтых, ну я не ведаю там, что нам про хлопца сказать. Ён не один таких буде полно. Калі нешта пачне, як кажется, пачне робиться вольная Беларусь, то не посыпется все. Вот. Половина офиса Тихановской посыпется. Полетут, як кажут, доказывать, что мы, ребята, мы помылялись. Все это будет так. Вот. Про это еще рано говорить, але як будет вольная Беларусь, будет наша перемога, вся эта публика посыпется. Дзякуй вялікі, Зон Станіславович. Мы больш за гадзіну працавалі з вами ў жывым эфіры. Было шмат розных паведамленняў у нашым чаце, але не шмат пытанняў. Некаторыя з іх я вам задаваў. Большасць людзі сварацца паміж сабой. Ну, дэмакратыя. Дзякуй вялікі вам. Я нагадаю, што сёння маім госцем быў Зенон Пазняк, лідар руху «Вольная Беларусь», а ў празе для вас працаваў я, Дмітрый Гурневіч. Вы глядзелі «Пік свабоды». Дзякуй за тое, што былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай.